верамейкі немцы чамусьці не спяшаліся. І непатрывожаная жнівеньская ноч усё кружыла над саламянымі стрэхамі стойнай вёскі, як зацяты птах. Амаль 150 двароў патаналі ўначы, прыслоненыя да лесу, які ледзь не палохаў сваёй густой, нібы чорная воўна цемрай. Лес гэты ішоў ад самае беседзі, што падзяляла мясцовасць на лясную і бязлесную. Да лясной належалі і верамейкі. Па правы бок беседзі гаманілі Бабінавічы, самае вялікае паселішча на ўсю акругу. Адсюль набіраў сваё войска Васіль Вашчыла, калі ўзбунтаваў супраць арандатара Гдалія, а разам з імі супраць князя Радзівіла крышаўскае староства. Піль-піль-віць, піль-піль-віць. Гэта за дварамі ў аўсе падала голас перапёлка. У ім не было тая ядранай і бесклапотнай зухаватасці, якая, быццам удар хлыстоўкі, ажно падсцёбвае часам, прыўзнімае настрой. Сёння перапёлка не іначай плакала. Ці то гняздзечка яе разбурыў хто, ці яшчэ якая бяда прымусіла агалошваць тугой наваколля, але замест звычайнага спеву чуўся плач. Зязыба нарэшце адчуў гэта, і ў ягонай галаве ўзнікла пакутлівая думка. Калі птушкі гэтак плачуць са свайго гора, то як жа тады павінны галасіць людзі, у якіх гора бывае незраўнана больш, а цяпер такі зусім цераз край. Вёска паступова абуджалася, узнімалі і апускалі драўляныя вёдры на доўгіх почапках жураўлі, і вясковыя бабы, дзёгаючы парэпанымі пяткамі па сцежках, ужо ўгіналіся пад каромысламі, насілі ваду. Па завулку бег сын гаманьковай Хрысціны. Іван аднекуль спяшаўся, нёс на сабе ўздзеты на галаву хамут з чорнай скуры. Эй, Иван! Это ж куда вы надумались ехать? Не, мы не поедем. Тады навошта хамут? Я яго ўзяў на канюшні. Там цяпер бяруць хто захоча. Ага. Тады вот что. Неси назад, раз не поедете. Вы навошта ж дома трымаць канюшні ёсць? Пошли туды. Пошли. Здоровьте, жанчыны. Здоровьте, дядька Зазыба. Ну, что ж вы сбеглись? Мы это на работу пришли. А тут несите все назад. Да я... Ой, бабы. Ты сапраўды, што ж гэта мы? Так это ж усё Роман. Ён пачаў першы насіць да сябе і нават калёсы пакаціў на двор. Ну а мы его паглядзелі, да і таксама загарэліся. Ты які яшчэ Роман? Ды сёмачкі. Сёмачка? Так я ж, здаецца, прызвалі. А радзімец яго ведае. Мы бачым, толькі ходзіць па вёсцы, да пагражаеш калгас распусціць. А тут ні чубара, ні цябе. Вядома, што раджута. Значит, дезертировал Роман. О! А вунь і ён стаіць, бачце? Правда. Золотые горы и реки, полные вина. Ну что, дорвался? Узоры. А что? Нельга, а? Чуете? Засячи себе на носе. Другий раз по руках получишь. Мое тому и беру. От калі-то принес, а теперь беру. А лишь тут-то не одно твое. Тут усихнее, колгасное. Что ты кажешь? И не тебе распоряжаться им. Что ты кажешь? Ага. И таки не тебе уже. Не тебе. Досыть. Покомандовал. То что? Ступай отсюда. А ты не кричи.
Ты не кричи, а то ведаешь. Что ведаешь? А вот руки неохота пэцкать, вот что. А то тебе не привыкать. Не взяли тебе еще за шкирки, але не думай, возьмут. Теперь пойдешь под трибунал. Дезертир. Доберутся до тебя. Кто? Кто доберется? Большевики, а? Невже ж фашисты? А тебе, Зазыба, я параю бы попритримать, покуль язык. И дезертирством не попікать. Зразумел, а? Не один я етак зрабіў. Унь, уся армія разбеглася, такі дезертирство, по-твоему, а? Правда, баба? Ты армию не чапай. Армия отступила. Отступила. На падрыхтаваныя рубяжы. Мы, солдаты, ведаем тыя падрыхтаваныя рубяжы. Нічого ти не ведаєш. Який ти солдат? Може, втек ще з воєнкомата? Да під страху сховався. Ну тебе. Хістка, як ні з ахвотаю, Зазыба падаўся са стайні. Прайшоўшы крыху, ён пачуў галасы. Гаварылі на бёрнах, што ляжалі на ўскоцінах за стайняй. Там Зазыба ўбачыў абсыпаных падлеткамі верамейкаўскіх мужикоў, Парфёна Вяршкова, сухарукага Сілку Хрупчыка, Івана Падзёрына. Самі сюди. А бабу конюшню? Да не, вы послухайте, про что я хочу сказать. Браво Животовский на досвідку Тіню Бабіновичі пайшов. Може, з немцами домовляється недзе. Таки браво Животовский у Яромейках. Так Животовщик не один у Бабіновича пайшоў. Ён яшчэ па Мікіту драніцу заходзіў. Да ну. Правда, мужики, як это мы не подумали. Сядзімо ўжо колькі, а Мікіты няма. Етага ж яшчэ не бывала з ім. Мабыць, падаўся такі у Бабіновичі з брава Животовскім. Ну, асэсара адхопіць. Потягнула Микиту на волокиту. Теперь до его носа и с кукишем не подступишься. Але дива, надоечы яшчэ ж таксама кудысь бегаў. Пасля быць-то хаваў нешта на гародзе. А яны і праўда нешта захавалі там. Мы подгледзелі. Да ну. Бач, шпіёны. Мой знайшлі, што? Что можно знать? Торбу. І нечым напакаваная. Дзе ж, нясі, давай. Жем такие. Ну, покажи. Что это? Вось, ды і тут адны паперы. Глянь, цэлы жмут. Вынимаю все, вынимай. Так. Ага. Ой, а я думав, може, гроші, які думав, ховали тут. Аж ну вон що. Берите, хлопці, ды нясіце гэтую пісаніну ў воза. Не, пачакай, Сіланці. Можа, што важнае, дзяржаўнае. Яўменавіч, паглядзь, можа, што патрэбнае. Давай поглядим. Ладно. Да нічого тут державного нема. Можна в озеро кинуть. Чекай. Одного ж тады закопваць іх было, а? Іван! Ты, здаецца, ў 6 клас перайшоў, а? Ну-тка, читай. Читай. Я прыгласіў... Ды гэта ж почерк Міцькі драніцы. Я ж вучыўся з ім. Няўжо ён пісаў? Будзе малы хлапец такую бредоту пісаць. Пісаў. Але пад бацькаву дыктоўку. О! Гэты ліст у раён. На Радзівона Чубара. На Чубара? А сам жа Мікіта Драніца ўсе гэтыя гады, як Чубар жыў у Верамейках, набіваўся ў дружбакі да старшыні. Читай, Иван, читай. Давай, читай. Ну, слухайте. Я пригласил товарища Радзівона Антоновича до себя. Пили мы самогонку, якую принес мне Хвядос с Дзяржыня, а таксама московскую горелку, которую брали за свои гроши у магазине.
Товарищ Чубар при гэтым ругаў прысядателя Рык, таварыша Селязнёва, крытыкаваў таксама таварыша Качуру, які прыязджаў учора ў Верамейкі. Затем таварыш Чубар сабраўся і паехаў да сваёй полюбовницы Аграфены Азаровой, которая потеряла мужа у филянскую войну, у чем и расписываюся. Никита Драница. Так, сообщаю, что... ты уже про дядьку Дениса. Что? Ничего, читай. Любите ж вы. Так, сообщаю, что последнее время я наглядал за нашим завхозом Зазыбом Денисом которого 3 года сняли с посады присядателя и поставили Чубара. Я Зазыба молчить, але есть люди, якія не верят ему, потому что он не п'ет. У дальнейшем буду таксама описывать вам и передавать через мою бабу, бо яна возить по пятницах у райвон сливки с гутянского сепаратора. К сяму Никита Алексеевич Драница. Як той рашпіль. Хто б мог подумать? Бач, цяпер бы пайшоў з новай уладай дамаўляецца. Цяпер всякае дзярмо ўсплываць будзе, як у вялікую паводку. Вода слепая, не нанясе, што потрапіць. Правда, яно вядома, жыць хота ўсім. Але ж вон іх, колькі з усей вёскі мужики пайшлі па мабілізацыі, а ў Верамейках апынуліся толькі Роман Сёмачкін да Брава Жыватоўскі. Старшыня калгаса Радзівон Чубар у гэты час з вінтоўкай у руках крочыў па пыльных ліпенскіх бальшаках, шукаючы знішчальны батальён, якім камандаваў начальнік раённай міліцыі. Да гэтага батальёна былі прыпісаны неваенна абавязаныя актывісты, таксама старшыні сельскіх саветаў і калгасаў, якія падпадалі пад бронь, у тым ліку і Чубар. Чубар ужо не першы дзень кружыць па завяседдзю. Меў сустрэчу з чырвонаармейцамі падрыўнікамі Шпакевічам і Халадзілавым, памагаў ім спаліць мост праз рэчку, сутыкаўся з рознымі людзьмі, аднаго разу напароўся на перадавы атрад фашыстаў, пад посвіст куль ратаваўся ў лесе, начаваў на мокрым шыгаллі ў лесе, а раніцай злавіў нейкага згубленага каня і цяпер ехаў сам добра не ведаючы куды. Стой! Стой! Хто ідзе? Ды вось, расказваць доўга. Раскажце, дзе трэба. Пошли. Только не вздумайте выкинуть какую-нибудь штуку. Утячу все равно не удастся. С конем? Ці як? Коня берите так само. Трохі воддаль стаялі 3 буданы, скіданыя з еловых лапак. На шынялі, прыхінуўшыся спіной да невысокага пня, сядзеў забінтаванай да калена нагой грузны камандзір з чырвонай зоркай на рукаве. То быў палкавы камісар. Товарищ комиссар, затрыманы на дорозе. Хто вы? Я старшыня мясцовага калгаса. Завуць Радзівон Чубар. Шукаю свой батальён, да якога припісаны. Ага. Ну, а я представляться не буду. Мое все на мне, на форме. Документы есть? Вось, калі ласка. Так. Сголодаліся? У вас тут крупник у котелку. Коли не гребуете, можете доесть. Дякую. З ахвотай. Документы в порядку.
Что вы далей збираетесь рабіць, товарищ Чубар? Пойду з вами. Кажуть, у Журынічах збіраеце ополченцев. А вы лічыце, што біць фашыстаў можна толькі ў апалчэнні? Чаму ж? У арміі таксама. Мусіць яшчэ лепш. А вы про партызан чулі? О, чытаў у газеце. Здаецца, у «Правде», а можа, у «Известиях» 2 наших беларусаў з Палесі недавно ўзнагародзілі. Герояў Савецкага Саюза далі. Але вот прозвішча я не запомню. А гэта вы чыталі? А што гэта? Скарочены тэкст прамовы товарища Сталіна, якую ён сказаў 3 ліпеня. Тут про все сказано. Про партызан таксама. І вас, як немобілізаванага камуніста, гэта датычыць у самай вялікай ступені. Ведаеце, што б я зрабіў на вашым месцы? Што? Вернулся б у свой калгас. Там вас добра ведаюць. Але што мяне добра ведаюць, можа, таксама хто-небудзь возьме ды выдасць немцам. Ну, все будзе залежаць ад вас. Але я перакананы, у вашай мясцовасці таксама нехта астаўся для арганізацыі партызанскага руху. Магчыма. Ваш раён на паўднёвым усходняй рэспублікі. Пакуль фашысты захапілі яго, колькі часу прайшло. А з партызанамі мы бачыліся не адзін раз. Бачыліся? Асабліва за Дняпром. Яны там пастрэльваюць ужо немцаў. А вы? Вы ж таксама маглі застацца на акупіраванай тэрыторыі. Чаму ж вы не хочаце партызаніць? Я, товарищ Чубар, старый партизан. Не забыли? Партизанские отряды занимали города. Так это про нас, далеко-усходних. Партизанская война адрозніваецца ад военных дзеянняў регулярных частей. Свае законы мае. Але задача адна – біць ворага. Дарэчы, гэта яшчэ нават Дзяніс Давыдаў ведаў. Товарищ полковой комиссар, группа заканчивает подрыхтовку до выхода. Передовой дозор высланы ў кірунку до вёскі Петраполя. Бойцы задачу на сегодня отрымали? Так. Добрый, капитан. А вы, товарищ Чубар, покажите, где ваша вёска? Вот тут, на карте. Крака, Вещать, так. Крутогорье. А вот тут и Веромейки. Зерни, капитан. Там у іх адны лясы. Нават вёска посярод лесу. Не, товарищ Чубар, грех вам шукать дзесьці на чужой стороне тое, что можно знайсці дома. Подавайтесь у свои лесы. На месте очуете себе другим человеком. Сами обставины покажут, что робить. Теперь люди уже недзе б'ють фашистов, узнімаючи народ на боротьбу з ворогом. Вы таксама павінны гэта рабіць. Ну, будем развитываться. Вось ваши носилки, товарищ полковой комиссар. Так. Мой конь. А вы майго берите. Правда, берите. А не шкода? Так вам ён больш патрэбен. Не, я уже до конца на своим поеду. Нам, товарищ Чубар, обовязково трэба добраться до наших. Поверьте, на гэта ёсць асаблівая причина. Ясно. Палкавы камісар не сказаў Чубару, якая гэта была прычына. Аднак прычына на самай справе была. Група выносіла з акружэння дакументы, партыйныя і штабныя стрэлковай дывізіі, якая была разбіта паміж Бярэзінай і Дняпром на тэрыторыі Магілёўскай вобласці ў ліпені. Там палкавому камісару куля раструшчыла правую нагу. Не ведаў Чубар яшчэ аднаго. У вёсцы Машавой, што за 12 кіламетраў ад Верамеек, раённым камітэтам партыі сумесна са штабам 13-й арміі быў створаны партызанскі атрад, куды ўвайшлі
актывісты раёнаў, старшыні сельскіх саветаў, калгасаў, дырэктары машына-трактарных станцый і прадпрыемстваў. І дарога ў Чубара была цяпер адна. Назад у Верамейкі. Ой, ці чулі ви, тетка Марфа? Захвея Міляшонкова родила. Захвея? Ага. Ой, глядзі ты, а я і нічого. Родила. А ці ж пора это ёй была? Ой, а якраз на спасалку. На спасалку і павінна была радзіць. Але без Міляшонка цяпер паспрабуй. Выгада адна. Та ж як рабіць, дык Міляшонак тут, а як расціць, дык няма яго. Ай, что ты говоришь, Аксюта? Ну, чоловік же не собакам сена косить, а воює. Ой, то треба ж гэта на бабіны сходить, а? День добрый в хату, Захвейка. Добрый день. Ой, дякую, что пришли. Кого ж это ты народила еды раз дочку ці сына? Дочку. Ну, сына, не поспея подрасти, як його забирають уже от тебе. Ой, правду кажеш. Вон у крутярихи аж до 5 было, а де яны цяпер? Ні слуху, ні духу. А матка сядзі, чакаю. Ну, а як же ты почуваешь себе, Захвея? Справа привычная. Малое у ночовке, сама была за рогач ужо да к печи, але баба его не подпускала. Нічого, поляжи, а ёсь кому помогти. Так і я подумала. Але ж вот як мне цяпер з імя одной, теточка? Ой, як... Тишей, Захвейка, не плачь. Тады нельга хвалявацца, а то молоко перегарыць, чым тады будешь малое кормить. А может, дай Бог вернется. Все вернутся, кому Богом назначено, таки твой прийдет. Айтишка Зазыбова, ды выпей з нами. А где ж он браги наварил? Это добро, не Частуйтеся, бабоньки, частуйтеся. Ну, так за твое здоровье, Захвейка. На здоровье, на здоровье, бабочки, на здоровье. Бабы. Учора до Васильовичевой вольки приходила белоглиновская баба, дык рассказывала. Рассказывала, у их же тым летом обновилась икона. А сёлета быццам сам Христос являўся адной там. Акурат адпачацца вайне. Ідзе яна па дарозе, а тады бачыць, стаіць чалавек. Ну, стаіць сабе і стаіць. Ці мала людзей бывае. Таму жанчына нават міма прайшла, але азірнулася. Глядзіць, а над галавою у яго быццам свеціцца што-небудзь. Тады баба, бах, на калені, маліцца пачала. А ён і гаворыць: зямля сухая, саўсем перасохла. Трэба паліць чырвоным дожджыкам. Во, як у кніжках старых сказано.
прольецца на зямлю чырвоны дождь. Так ён і праўда праліўся. Награшылі людзі. Помолчали б вы, бабы, с Богом своим. Живите со своими мужиками, так и живите. Да не гневи Бога, девка. Грошить, так усе грошили. А як отказывать, так нам одним. Розеву, Хелі, Десахвеї. И наши же мужики поливают землю тем червоным дождичком, а не ваши ж. Ваши ж... Божечки, что же это, курочка? Ой, что же налилось? Да можно же... Бабы, да что ж вы поупились, те что? Девки, вы б сходили у Яшницу. Там, кажут, теперь лагерь. Полонных наши немцы трымают. Ну, так може и ваши там. Немцы, бывая, отдают бабам мужиков, коли кто познає своего. Ходили у Яшницу молодые бабы с гонч. Ходили. Добрый вечер вам, капеты! А я с гостей иду в гости. О, полістратися ж сьогодні 6 тижнів, так була там. А тепер в Одесахвеї сказали, що родила. Каб ти ведала, як я рада, Сахвейка, як я рада. Это ж правда. И со мной сравнялась, и это теперь у меня двое, и у тебя двое. Так хорошо. Ой, ты пьяная, Ганна. А я пьян, пойду повалюся, да на тую кровать, а где моя Маруся? Ось так. Ось так ось, баби. Тепер і я з вами зрівнялася. Теперь я без мужика, и вы без мужиков. Ах, война, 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 ты проклятая здавна. Любых бачить хочется, з очей сльози котятся. Давайте скакать, бабы! Так под что? Под что? Под физгармонию! Придумала! А под гребень не хочешь? Сахарка, где твой гребень? Давай. Под физгармонию. Ой, нотка. Давайте. Давай. Ой, зязюля кукує, соловейка уся чує, коли б знала я, коли б ведала, де мой милый ночує. Моя хорошая.
Няхай лепей заночуе ў дзевачкі на пасцелішцы. Цалей будзе. То правда. Нешта мы сёння развесяліліся. Уга! А ці будем скакать? А вот и поперчина. Геля, где ты? Ладно, ты поиграй. Але што? Месяц! Давай, Геля, поиграй. Зверни ты, як адразу кабета перемянілася. Стаецца, пахарашэла. Ой-ой-ой, ці ж лёгкая ў яе доля. Адна ўвесь век без гаспадара. Двое дзяцей, а хто іх бацькі, адзін Бог ведае. Разом, давайте. Ай, правда, жанкі, ідзіце ў круг. Моя комочка, где живешь? Чему меня в осеньки не зовешь? Чему меня в осеньки не зовешь? Тільки морозом опитаєш, тільки морозом опитаєш. Ой, правда, як понапівалися баби, от тобі Софійка і брат. Какая беды! Моя комочка, где живешь? Чему же мне в осеньки не зовешь? Чему меня в осеньки не зовешь? А што, бабы, калі мы пагадаем на сваіх мужикоў? Давайте погадаем. На маляшонка першага. Дайте шклянку з вадой і пярсцёнак. Чуеце? Не бойся. Так, вода ёсць. Пярсцёнак. О, зараз пярсцёнак на дно, і няхай вода адстаіцца. Постав. Цяпер глядзіце. Ой, Сахвея, живый твой миляшонок, живый. Ой, правда, Сахвеечка, живы. Живы твой. Где вы бачите? Тихо. Ой, правда, як бы чоловік у самому персенку. Ой, живый. Чуешь, сыночек? Теперь на моего давайте. Давайте. Успокойся, моя милая, успокойся. Глянь. Труна. Скрыня нейкая, а? Так это ж я на яго хаўтурах скакал. И это Браво Животовский загадал, як ты того. А ты и послухался. Так нема у меня ордена уже. Нема. Як это нема? А где же он? Здав я свой орден у военкомат, Микита. Брав же з собой, коли ганяв колгасних коров, а у хатинічах, як дозналися, що я вертаюсь у Веромейки, позвали в военкомат, самого его отпустили, а орден, сказали, копат здав. Ага.
Ты это, Еўменавіч, як ты таго добра прыдумаў, што здаў там орден свой. Да, здаў. І сам цяпер, як ты таго непрыемнасці мець не будзеш, і мяне ад граху выслабаню. Ты думаешь, я вельмі хацеў ісці з гэтым да цябе? Это ўсё брава Жватоўскі. Ну, пачакай, вы ж цяпер з ім, як сябры таварышы, кажуць, нават хадзілі ў мястэчка разам. Дык што перадаць брава Жватоўскаму пра твой орден? Тое і перадай, што пачуў. Ага, як ты таго. Ну, так я пайшоў. Поганцы. Ордена ім захацелася. Як же зараз я достану ды падам ім. Марыля! Марыля! Мы тут табе не перашкодзілі сваёй гутаркай? Не. А что такое? Але ці не пора нам, дзеўка, падавацца ў мястэчка? А то ж я паабяцаў тваім. Тут яшчэ драніцы ды Жватоўскія ўсё нюхаюць. Хто жыве ў цябе, адкуль узялася гэтая пляменніца? Цяпер паспакайнела, здаецца. Можа, паедзем, а? Я захвотаю. Надакучыла ўжо сядзець без справы, пакуль яшчэ ўладкуюся на працу. А трэба ж нешта рабіць, дзейнічаць. Фашысты гаспадараць ва ўсю, а я... Гаспадарацца. Денис Еўменавіч, а па які гэта ордэн прыходзіў той чалавек? Што, драніца? Ага, ён. Я нават не чула дагэтуль, што вы маеце ордэн. Да ці ж я таіўся калі са сваім ордэнам. Пра гэта ўсе ведаюць. А я і не ведала. Адкуль же тебе было ведаць? Колькі мы з тобой ведаем адзін аднаго? Да і то, каб не вайна, не твоё заданне. А ордэн я маю з грамадзянскай вайны. З рук Сямёна Михайловича Будённага. Помню, перад строем коннікаў ён зачытаў такую постанову: узнагародзіць орденам чырвонага сцяга чырвонаармейца 4-го полка асобнай кавалерыйскай брыгады Зазыбу Дениса Еўменавіча. Ой-ой-ой. Так вы герой, оказывается. Герой. Скажешь таксама. Стой, Зазыба! О, это ты! Ты... Як тебе теперь называть не ведаю? Может, пан Жватоўскі? Ай, скажу позднее. А ты куда ездил? Племянницу завез у Бабиновича. Ну, а теперь... Теперь повезешь меня. А, мне, аби в дорогу. Ну! Да. Да. Все ли-то, черт возьми, можем застаться без хлеба. А чему ж так? Это коменданта Гуфельда не было сегодня на месте. А то можно было все вырашить. Что, за палки моешь? Ага. Правда, у нас уже была оговорка з ним про Вірамейки. У нас так само, як і ў Бабіновичах, колгаса не будут делить, так что Зазыба может заставаться на своей посаде. А вот на повышение можешь различивать. Вот твои коммунисты скинули тебе со старшиней, як сына твоего Моисея арестовали, а немцы могут поставить. Ну, вёсы теперь знойдутся охотники без меня.
старшиней быть. Вот той же Микита Драница. Ну, Микита еще не дорос. Да и ты, вот, чим не старшиня? Ну, мне старшиню нема чего хотеть. Да. Мне и так неблаго будет. Наберу вось полицейских, организую стан у вёсцы. Ну, думаю, что Роман Семушкин пойдет. Может, и Силка Хрупчик. Силка? Так он же сухорукий. Ну, ничего, винтовку тримає. Но я вот что повинен тебе сказать, раз мы уже едем одни. Ну? Даремно ты лезешь в петлю своей охотой. Да нема чого мені шкодувати. Тут уже хто кого. Ну-ну. Ти ще за зиби повинен молить Бога. Одним словом, каб ти був чубаром, то... Что то? Довелося б тобі умитися вже своєю кров'ю. А ти ведаєш, чому ти тримаєшся ще на поверхні? Не ведаю. Не ведаєш, ні. Ти тому, що ти не сапраўдны комуніст був. Тебе не зразуметь. Один раз ты кажешь, что я сапраўдны коммунист, не вы воёсь, нават погрожаешь на перапіс за шворку повесці, а другі все наадварот. Не, ну ти в очі замазав усім, особливо вірамейкацям. Ну як же, герой. Перед начальством нават за кого не боишься постоять, так само покладистый, людей не бышкадуешь. Разумеешь, что селянин той ж садовое древо. Труси его, коль ты хочешь, а под корни не заглядывай. Шубар уже он не тое, что ты. И он бы не стал шкодовать усіх. А я нават не здогадывался, что ты нечто маешь до Чубара. Да и наогул. От слуху тебе и жахаўся. А може, я, правда, не той, ким показываю себе. Ну, коли показывал, то умело. Да не, ну говорка теперь не обо мне. Человек ты зазыба заслуженный. Маешь свой капитал. И не только вёсы. Докладней мел, бо теперь... Як я разумею, дык ты подаешь мне руку Ну так. на дружбу. Так. Тады дарэмна. Чему? И тому, что мы с тобой и давней дружбы не возили, правда? Я ценил тебе у калгасе, работник ты неблагий был. Але души твоей я ніколи не ведал. Чужая душа потемки. А? Так яно и выходит. Всім цяжарам здарожанага цела ляжаў Чубар на баравым пяску непадалёку ад жоўтай ямы, дзе ў кожную хвіліну можна было не толькі схавацца, але і заняць, як цяпер належала думаць па-вайсковаму, кругавую абарону. Выносісты схон, парослы рэдкімі соснамі, навісаў быццам уцёс над дарогай і панаваў ледзь не над усёй мясцовасцю. З вёскі, што была насупраць, ішоў чалавек. Чубар не стаў яго гукаць, проста спачатку сеў, паклаўшы на ўлонне вінтоўку, а тады пачаў кахыкаць, не зводзячы пры гэтым прыжмураных вачэй з незнаёмага чалавека. Той запаволіў хаду. А што гэта за рака там? Дасюль, здаецца, помніў,
Цяпер як то забыў. Але пачакайце, нешта падобнае на лесаць. Бесіць? Здаецца, так. А няўжо бесіць? А вёска? Як вёска завецца, адкуль вы ідзіцё? Антоновка. Антоновка. Вы камандзір? Не, я военурач. Гінеколог. А што рабіць у арміі гінеколагу? На службу ж пакуль бралі мужчын. Ну, гэта я па колішняй спецыяльнасці гінеколога. А так, военурач другого рангу. А чаму ж і дзіцё так вось на віду? Можна ж у рукі да немцаў трапіць. Я с полону иду. Меня отпустили. Кто? Немцы. І куди ви цяпер? У Свердловск. У Свердловск? А як ви туди дойдете? Я иду с немецкого полону. Где вас узяли в полон? Каля Слонима. Пораненого? Не. И вы правда доктор? Военурач другого рангу. Это добре, что я вас затрымаў. Что, захворели? Не, я сам здоровый. А хто хворы? Ну, пакуль няма хворых. Але могуць быць. Дакладней, параненыя. Прачытайце вось гэта. У занятых ворагам раёнах трэба ствараць партызанскія атрады, конныя пешыя ствараць дыверсійныя групы для барацьбы з часцямі варожай арміі. Я маю заданне стварыць партызанскую групу. А лістоўка гэтая мой мандат. Вы прымаеце маю прапанову? Не. Чаму? Не ведаю, як растлумачыць. Але я не падыходжу для вашай справы. Паслухайце. На маіх вачах у першыя дні вайны загінуў мой малодшы брат. Разам са сваім сябрам яны пайшлі насустрач нямецкім танкам з аднымі наганамі. Іх раструшчылі, як козявак. Мы здаліся ў палон. І палон раструшчыў мяне. Немец, комендант лагера военнополонных, пагаварыў са мной, адпусціў да хаты ў Свердловск. Больш таго, ён выдаў мне пропуск. Вось ён. И тут написано, что мне дозволяется следовать по территории, оккупированной германскими войсками. До места жыхарства в город Свердловск. А вам не здаецца, што вы проста сталі несвядомай цацкай, якую надзвычай разумна выкарыстаў нейкі мацёры фашыст? Як гэта? Вы ж, пэўна, паказваеце пропуск не толькі фашыстам. Так. Ну і што? А тое, што людзі глядзяць на гэты пропуск і вочы таропяць. Маўляў, фашысты, калі сёння не ўзялі яшчэ Свердловска, то заўтра ці паслязаўтра браць, напэўна, збіраюцца яго. Бо нездарма ж нават палонных адпускаюць туды. А Свердловскі ён далей за Маскву, значыць, фашысты ўпэўнены, што і Маскву забяруць, і далей пойдуць. А вы валачэцеся ад вёскі да вёскі і самі таго не разумеючы разносіце гэтую ўпэўненасць. Да калі хочаце пачуць праўду, то за такое вас нават мала да сценкі паставіць. Стой! Стой! Страляць буду! Стой, кажу! Яшчэ дыхаў недзе доктараў мозг, а чубар
кінуўся ў роспач, і хоць, можа, болей са страху, на край схону, сціскаючы ў руках вінтоўку і зусім не адчуваючы яе ў руцэ. Лучыў, як далей адбегчыся ад таго месца, дзе адбылося забойства. У вушах, можа, яшчэ ад стрэлу калыхаўся балючы звон. Здавалася, зусім здзірвянелі ногі. Забіў. Чалавека забіў. Як жа гэта здарылася? Добра, гэта ці дрэнна. Хай бы ішоў сабе. Не павінен ён хадзіць па нашай зямлі з такімі думкамі. Аж Свердлоўск. Але Свердлоўск за Масквой ідзе з фашысцкім пропускам. Але забіць. Першы раз забіць. Як многа ўсяго здарылася са мной за гэтыя дні. Быццам цэлае жыццё пражыў. Дзе тыя чырвонаармейцы, Шпакевіч і Халадзілаў, з якімі палілі мост? Ці жывы яшчэ камісар? Ён даў новы кірунак маім думкам. А тая гаротная жанчына з Шараёўкі, яна так не хацела, каб я ішоў ад яе. А кабеты на полі, у якіх старшынёй халасцячка-актывістка, прасілі застацца ў іх за старшыню. Як многа розных людзей давялося пабачыць. І нарэшце гэты ваенны ўрач. Ах, як брыдка ўсё. Што гэта там уперадзе на абочыне чарнее, як абгарэлы карабок? Які ж гэта карабок? Гэта падбітая нямецкая машына. Мусіць, нядаўна на Бальшаку адбыўся бой. А вось на правым баку канавы драўляныя крыжы, па 3 ў 2 першых радах, і тады яшчэ 2. Это нямецкія магілы. Чырвонаармейцам крыжоў не робяць. Нешта напісана не па-нашаму. Вернер Хольцмахер, лейтенант. 2 ганцы, пасля Макс. Хто ж пабіў іх тут? Чаму гэта пад дубам, пад дуплом гэтулькі многа гільзаў? Значыць, нейкі герой вёў па фашыстах агонь менавіта адсюль. І гэтае тупло служыла яму амбразурай. Ужыце ручны кулямёт з сістэмы Дегтярова. Разбіты, пагнуты ўвесь. О, казацкае седло. Торба прытарочана. Ах, што ў ёй? Паперы. Размоклі літары, размяклі. Як старшы палітрук. Далей што? О, тут разабраць можна. Пасля таго, як па непацверджаным дадзеным дезерціраў Мануйла, я прыняў камандаванне батальёнам, які на 10 гадзін
6-8-41 года займаў абарону. Шмат прозвішчаў. А ты, военны ўрач другога рангу. Гніда ты! І больш нічога. Вось яна. Вайна. Вось дзе абаранялі твой Свердловск, які ты ўжо згадзіўся аддаць немцам. Будем абараняць яго і мы. Будем.